Хвала Христу! Сегодня сканчиваем с вами 9 раздел Евангелия от Матвея. Коротенький текст. 35 верш до 38. «І хадзіў Езус па ўсіх гарадах і паселішчах, навучаючы ў іхніх сінагогах, абвяшчаючы Евангелие валадарства і вылечваючы усялякую хваробу і усялякую немач. Убачыўшы натоўпы людзей, ён змілаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, як авечкі без пастара. Тады ён сказаў вучням сваім: «Жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала, таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё». Такі вельмі кароткі маем тэкст сёння, але зноў жа акунаючыся, можна ўбачыць зусім іншыя матывы, акцэнты. І вось маем акцэнты да гэтага тэксту. Гасподзь кажа нам Евангелие: хадзіў па ўсіх гарадах і паселішчах, навучаючы і абвяшчаючы Евангелие валадарства. Вось гэта было першаснае. Гэта было для яго самае галоўнае, і ў прынцыпе гэта была яго місія. Пан Езус у іншым моманце скажа: «Бо дзеля гэтага я прыйшоў». І другі момант: і вылечваючы усялякую хваробу і усялякую немач. Ён не прыйшоў для таго, каб рашыць усе праблемы. Ён прыйшоў дзеля таго, каб прапаведваць Царства Божие. Вось этот акцент важны. Не тое, што рашэнне нашых праблем, лячэнне хваробаў, што это не важна. Важна. Але акцэнты – гэта тое, што першаснае. Гэта тое, што важнейшае, тое, што фундаментальнае. Як некалі напісаў апостол Павел: «Калі мы толькі ў гэтым жыцці спадзяёмся на Хрыста, то мы самыя нешчасныя з усіх людзей». Калі мы толькі чакаем, што Гасподзь павінен рашыць нашыя праблемы, тыя ці іншыя, то мы самыя нешчасныя з усіх людзей. Таму што ён можа даць больш, і ён хоча даць іншае. І далей чуем, вось расставіўшы гэтыя акцэнты, што ўсё-такі для Господа першае гэта прапаведваць. Далей чуем 36 верш. «Убачыўшы натоўпы людзей, ён змілаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, як авечкі без пастара». І вось гэтая літасць Христовая, яна цікава, і евангелісты па-рознаму яе апісваюць. Напрыклад, у Матвея, крыху далей, у 14 раздзеле, 14 вершы, мы пачуем, што Гасподзь злітаваўся над імі, над людзьмі, і пачынае іх аздараўляць. Вось у гэтым такая літасць, яна, сказаў бы, нават такая больш чалавечая. Ён рашае іхныя праблемы. Але у Марка, 6 раздзел, 34 верш, там напісана, што Христос злітаваўся над імі, я вельмі люблю гэты тэкст, і пачынае іх вучыць многаму. У нейкай ступені ўсё адно, як людзі павінны расчаравацца зараз многія. Што літасць Божая праяўляецца ў тым, што ён пачынае вучыць. І тады таксама у Марка, калі не памыляюся, там далей будзе момант размнажэння хлеба, калі не памыляюся, што таксама між іншым у гэтым праяўляецца літасць Христовая. Христос літуецца, пачынае іх вучыць, пасля бачыць, што яны аслаблі, зрэшты апосталы звяртаюць увагу, што слухачы аслаблі, і Христос кажа: «Дайце ім есці». Але перш за ўсё літасць ягоная ў тым, што ён пачынае вучыць. І ў нейкай ступені ў нашым тэксце Матвей трошку губляе ўсё адно вось гэты кантэкст. Сказаў бы, вось гэтая версія Матвея, которую мы разважаем, яна бліжэйшая нават Марку, таму што Христос пачынае казаць, што мала пастыраў.
ну, нейкую такую большую паралель нават з Маркам маю. Бачу гэтую большую паралель. І, ну, і тут гучыць момант, да, што Христос убачыў, што авечкі знясіленыя і пакінутыя, як авечкі без пастара. І вот, ну, я хачу такую тэму больш яе раздуць, глыбей намнога глянуць вось на гэты матыў знясіленых і пакінутых авечак. У чым яно праяўляецца? У тым, што у авечак не было пастара. Вось у чым гэтая знясіленасць. Сказаў бы, гэта праблема номер адзін, это праблема пастараў. Чаму? Таму што пастары займаюцца самі сабой, а не авечкамі. І гэты матыў будзе гучаць у прарока Езекііла ў 34 раздзеле. Бог праз прарока Езекііла ў старым запавеце за гэта абвінавачвае пастараў Ізраіля, што яны пасуць не авечак, а занятыя самі сабой. Мы можам шмат разважаць і пра наш час. Магчыма, нехта з вас там ужо пра канкрэтныя гісторыі мог нават ужо падумаць. Я думаю, на жаль, вось гэты матыў, яго шмат. Калі пастары занятыя самі сабой, можа славай людской, можа сваім дабрабытам, сваёй бесклапотнасцю, сваімі хоббі, можа тым, каб людзі добра пра іх гаварылі і паважалі. Да, ну, можна тут шмат пра што думаць, калі пастары занятыя самі сабой. Можа здароўем сваім, самапачуццём, можа хочуць, каб людзі вакол іх шмат танцавалі, кланяліся ім, дагаджалі ім пастарам. Тут можна шмат якія элементы ўзяць, да, але ну, з жыцця можна выцягнуць, іх немало, на жаль. І вось это, як па мне, это праблема номер адзін, вось гэтая занятасць, калі пастары занятыя самі сабой, а не занятыя авечкамі, і ў выніку авечкам куды дзецца. Вось яны ёсць знясіленыя і пакінутыя. Прыгожа кажа рускі пераклад, ён кажа, што авечкі рассеяны. Яны не ведаюць, куды дзецца. Яны блынтуюцца самі па сабе. Што знойдуць, што зразумеюць, што накапаюць, нешта ў інтэрнэце, недзе нешта пачуюць, разбіраючыся, не разбіраючыся, да. Вот так вот авечкі рассеяныя. А пастары самі сабой займаюцца. Канешне, ну, павінна быць вярозасць авечак нейкая. І цікавы ёсць тэкст, мы там, ну, недавно ўжо скончылі з моладдзю разважаць першы ліст Яна. У апостола Яна ёсць такі, ну, важныя словы. Это першы ліст Яна, 2 раздзел, 27 верш, дзе апостол Ян піша: «Намашчэнне, якое вы атрымалі ад Яго, ад Бога, у вас і жыве, і вы не патрабуеце, каб хтосьці вас вучыў. Але паколькі само намашчэнне вучыць вас усяму, будучы праўдзівым і не ілжывым, то у тым, чым навучыла вас, жывіце». Цікавае слова кажа апостол Ян, сказаў бы нават няпростыя. Вы не маеце патрэбы, каб вас нехта вучыў, таму што Гасподзь у вас дзейнічае, і вы атрымалі намашчэнне. Небяспечныя словы, таму што так можна прыкрыць і усялякую дурасць. Я думаю, што многія секты не адзін раз так прыкрываюцца, і такую павярхоўнасць рэлігійную так можна прыкрыць, што не трэба, каб мяне нехта вучыў, я сам усё ведаю. Такія амбіцыі людскія так можна лёгка прыкрыць. Ну і тым не менш апостол Ян кажа гэтыя словы важныя. Ёсць намашчэнне, памазанне Святога Духа, і вас уже не трэба асабліва вучыць. І я б сказаў бы, да, што сапраўды такое нешта дзеецца. Людзі з вопытам духоўным, ну, пачынаюць разбірацца ў нечым, маюць свой вопыт духоўны, пачынаюць разбірацца ў Святым Пісанні. І ў нейкай ступені тады, ну, роля пастара, яна становіцца меншай. Не сказаў бы, што зусім пастары не патрэбныя. Патрэбныя. Але вось гэтая залежнасць ад пастара, яна становіцца меншай. Авечкі аж так не рассеюцца з-за таго, што, ну, пастары бесталковыя, занятыя сабой, ну, бо авечкі маюць намашчэнне ад Святога Духа. Але
гэта ж не такія частыя гісторыі, а ў нашым кантэксце беларускім увогуле рэдкасныя. На руцэ можна палічыць, калі шчыра. І таму авечкі маюць неабходнасць у пастары. Асабліва, калі авечкі робяць першы крок. Калі пазнаюць Господа, калі не ўпэўненыя, да. Заўважце, Христос ж таксама апосталаў вучыць. Апосталы пасля зноў жа ж вучылі. Намашчэнне вот просто так не прыходзіць на пустым месцы. Калі ты робіш першыя крокі, ты глядзіш все адно на некага. Это ўсё адно, як малое дзіця, яно не можа стаць дарослым само па сабе. Гэтае дзіця трэба навучыць, нешта паказаць, яно робіць першыя крокі. І вось у гэтым моменце роля пастара агромная. Агромнейшая. Цікава, што у Ізраілі было шмат пастараў. Калі Христос кажа, што мала пастараў, затым можна крыху не згадзіцца, іх поўна было. Это былі святары, людзі вучаныя ў законе, але толку з гэтага ўсё адно не было. У Евангелі, хаця б ад Матвея, 18 раздзел, 6 верш, мы чуем, хто спакусіць аднаго з гэтых малых, таму лепш бы камень млынскі на шыю і ў ваду. Вось этот момант, калі авечкі робяць першы крок, ён шалёна важны. Вот што ты ім пакажаш у гэтым моманце, калі яны яшчэ не акрэпшыя, гэтыя авечкі. Вот што ты ім пакажаш, чаму навучыш, вот тое яны бескрытычна часценька і прымуць. І таму гэты момант, ён шалёна адказны. Да? Нельга спакусіць на гэтым этапе пачаткаў духоўнага росту. Нельга спакусіць такую авечку. Это страшная адказнасць. Асабіста я, канешне, я вучыўся ў семінарыі, нешта там пазнаваў, у мяне былі класныя мае выхаваўцы, адказныя. Але быў момант, калі я сустрэў такога пастара, на которого сапраўды стаў глядзець. Вот цікавая гэтая роля пастарства. У маім жыцці было шмат святароў, сапраўды пабожных, добрых, класных святароў. Але ўсё-такі, як это працуе? Ты знаходзіш аднаго чалавека. Не то, што ён стаў для цябе лідарам, не тое, што ён стаў такім кумірам тваім, але проста ты знаходзіш чалавека, на которого пачынаеш глядзець і вучышся. І не таму, што ён вучыць цябе на сілу прам-такі, але ты глядзіш на яго і вучышся. Ты слухаеш, як ён прапаведвае, ты глядзіш, як ён адносіцца да людзей. Слава Богу, што гэты чалавек, ён быў вельмі пільны да людзей. Этот мой любимый отец Роберт, мой сябра. Ён быў пільны да людзей, ён звяртаў увагу на ўсіх, хто быў вакол яго. І разам з тым гэта быў той чалавек, который проста ўвесь час са Словам Божым. І мне хапіла гэтага, каб я полюбіў Слово Божие. Вось этот чалавек некалі сказаў, што Слово трэба адкрываць на каленях. Просто так узяў і сказаў, ён не вучыў мяне тэхнікам. Але гэта так паўплывала на мяне, што я на пачатку сапраўды на каленях адкрываў Слово Божие і маліўся, а пасля зразумеў, што это не проста кніга, інфармацыя, што сапраўды трэба з нейкім страхам Божым у малітве адкрываць Слово. Тады яно зусім па-іншаму адкрываецца. Трэба ўпакорыцца перад Богам і перад аўтарытэтам Слова Божага, перад Духам Святым. І так уплываў гэты на мяне чалавек. Я б сказаў бы, што мне хацелася ад яго шмат узяць. Намнога больш, чым я ўзяў. Не, ён мне шмат не даў. У такім сэнсе, што мы шмат не праводзілі часу, ён шмат не вучыў мяне, ён не паказаў мне нейкія лекцыі. Але той мінімум, мне такому галоднаму, который глядзеў на многіх, і разам з тым быў галодны. І на той момант, вось гэты мінімум, который ён мне даў, мне гэтага хапіла проста. Я ім жыву па сённяшні дзень, гэтым мінімумам. Так працуе гэта роля пастарства. І таму, я, слава Богу, што Бог даў, што так такога чалавека знайшоў.
Я думаю, вот овечки Израиля, гэтыя людзі, яны хадзілі за Хрыстом, яны ішлі за ім на пустыннае месцы, дзе ён прапаведваў. Яны хадзілі, некаторыя з іх да гэтага яшчэ, да сустрэчы з Хрыстом, хадзілі да Яна Хрысціцеля. Вот у іх было шмат пастыраў, у іх былі левіты, у іх былі святары, у іх былі лідары, палітычныя лідары, а яны ідуць да нейкага такога чудзіка Яна Хрысціцеля. Вось, гэты момант, да, першасны такога росту, ён важны. І таму паўтаруся, вось гэтая вот знясіленасць і пакінутасць авечак, яна вынікае з занядбання пастыраў. Да, гэта праблема нумар 1, але сказаў бы не толькі. Таму што авечка, яна таксама павінна навучыцца дбаць пра сваё жыццё духоўнае. Вот так вот, як я сустрэўся з Робертам, да, это я прымаў рашэнне, што для мяне этот святар важны. Гэта я прымаў рашэнне, што мне трэба другі раз хадзіць на імшу. Навошта хадзіць другі раз на імшу кожны дзень? Не кожны дзень, раз на тыдзень там хадзіў. Бо мне трэба было яго слухаць. Гэта я сам за сябе прымаў рашэнне. Я прасіўся ў настаяцеляў, каб мяне пускалі на такія сустрэчы, таму што таксама не да канца норма была, што я хадзіў. І мне дазвалялі, каб я хадзіў. Гэта быў мой выбар як авечкі. І таму, нягледзячы на тое, што я расстаўляю акцэнты, што авечкі знясіленыя па прычыне пастыраў, адназначна, тым не менш, добрая доля віны ёсць саміх авечак. Авечка павінна зразумець, навучыцца, павінна адказваць на фундаментальнае пытанне. Увага, пачуйце яго. Гэта пачатак духоўнага жыцця. Гэта проба адказаць на пытанне, што мяне духоўна корміць. Не матэрыяльна, да, не веды. Можна па-рознаму карміцца. Ежа – это ежа, эстэтыка – гэта эстэтыка, радуе вока, радуе слых, радуе картинка, там у інтэрнэце нейкі ролик класненькі. Это эстэтыка. Это не лишнее, это важно. Некага корміць інтэлект. Людзі пастаянна там у нейкіх дыспутах капаюцца, даказваюць. Таксама немалаважна. Але карміцца духоўна – это яшчэ нешта іншае. Ты ўсё адно як насычаешся ўнутрана. Што мяне духоўна корміць? І, як па мне, па маім такім назіранням, па майму вопыту, вось адказ на гэтае пытанне, што мяне ўнутрана корміць, гэта на самой справе пачатак духоўнага жыцця. Это не нешта вялікае. Гэта элементарна пачатак. І калі авечка не пачынае на такое адказваць, то там такога росту і няма. І не здзіўляйцеся, я не здзіўляюся, я ўжо упакорыўся перад гэтым, што часта авечкі так і не пачалі карміцца. Таму што яны зацыкліліся на тым, што знешняе. Канешне, можа, пастары ім гэты вобраз падалі. Але таксама яны на этом зацыкліліся. А знешняга это шмат, это гаспадарства, гэта ўборкі касцёлаў, гэта рамонты, гэта нейкі быт, это нейкія паездкі, нейкая арганізацыя святаў, нейкай чарговай тусні. Это тое, што знешняя, такая знешняя актыўнасць, яна разнастайная. Такая троху для эмоцый, да, такая вельмі практычная. І некаторыя ўвесь час этым калоцяцца, і пастары, і авечкі. Некаторыя зацыкліліся, на чым? На таленні такога голаду эмацыйнага. Ім досыць таго, што тут добрая атмасфера, добрая кампанія збіраецца. Некаторыя святары недзе папу свайго шукаюць. Это без сарказма, конечно, это важные патрэбы. Папы не было, тут такі мужчына, который дбае пра іншых, чаму не? Але это яшчэ не духоўны голад, это іншыя тэмы, яны важныя, але гэта іншыя тэмы. Нехта
ну не ведаю, там маладыя дзяўчаты, прылепленыя да маладых святароў, канешне ж там не збіраюцца, можа, замуж выхадзіць, да, ну или хаця б свае эмоцыі заспакоіць, да, вот што все-таки ёсць нейкія там хлопцы толковыя, тэарэтычна могуць быць, вот як гэты вот ксёндз такі ці іншы. І вот людзі, ну, па розных прычынах знаходзяцца пры святынях на самой справе. Для некага это просто там тэма патрыятызма, мовы. Яны так і не перакрочылі гэтых пытанняў. Для іх вот касцёл это тэма, да, беларускасці. Для некага эстэтыкі, арганы, архітэктура. Доўга пра гэта разважаць будуць. А голад духоўны это нешта іншае. Это ўсё яшчэ не гэта. І вось пачатак жыцця духоўнага это калі б ты пачынаеш адказваць на пытанне, што мяне ўнутрана корміць. І ты да канца нават не ведаеш, што цябе, ты не можаш адказаць на гэта, што цябе ўнутрана корміць, што цябе вабіць унутрана. Часта няма такога адказу, але ты ўсё адно вот задаеш гэтае пытанне, да, вот ты насычаешся і не ведаеш чаму. Ну і авечка павінна пачаць адказваць на гэтыя пытанні. Часам корміць нешта выпадковае. У сэнсе выпадковае. Вот Господь так знянацку, вот так вот я сустрэў свайго отца Роберта. Я не ішоў да яго, таму што яго ведаў, нехта мне пра яго расказваў. Абсалютна не. Я па чалавечых мерках абсалютна выпадкова знайшоўся на малітоўнай харызматычнай сустрэчы. Я не ведаў, хто тут збіраецца, я не ведаў, што тут робяць, але ў той момант, калі я выпадкова знайшоўся і я пачуў, як пачаў прапаведаваць отец Роберт, я сказаў сам сабе, што мне тут нічога па-чалавечы не спадабалася, ні стыль малітвы, ні музыка, але нешта такое было, вот у тым, што ён прапаведаваў, што мой дух адразу стаў захапляцца. Я сказаў, што я буду сюды хадзіць, ну, таму што тут ёсць гэты чалавек. Ну і так пачаўся мой шлях такі больш свядомы богашукання. І, канешне ж, я не пайшоў за чалавекам, а таму што дух мой пачаў насычацца. І это адбылося падчас выпадковай маёй, ну, сустрэчы з гэтымі людзьмі. Падобна ў мяне была сустрэча выпадковая з пастарам Александром Шевченко. Ён прыязджаў тады ў Мінск, я не ведаў, хто ён такі. Можа, ён не быў яшчэ аж так вядомы. Я праездам праязджаў міма царквы пяцідзясятнікаў, благадаць. І ну, некага іншага хацеў там зусім сустрэцца з адным чалавекам, да. То есть, то ўсё такое было даволі выпадковае ў провідзе Божым. А это была сустрэча, ну, калі прыязджаў з Амерыкі пастар Александр Шевченко. Я нічога не ведаючы. Я ўбачыў тут вялікі натоўп людзей. Да, там не было месца, дзе сесці. Я думаў, зараз пайду, раптам месца асвабадзілася. Выйшла жанчына, сказала: ой, там дедушка, ему плохо стало, идите, вон место для вас освободилось. Я: не трэба. И она меня посадила в третьем раде, мне просто было, ну, соромно выйсці, мне там уже ўсё надакучыла, соромно было выйсці, бо я сядзеў майже под сценай. И калі стаў прапаведаць пастор Александр, я просто сядзеў, увесь час задаваў свае пытанне: адкуль ты ўсё ведаеш пра мяне? Вот усё, што ён прапаведаваў, гэта было пра мяне. Ну, і твой дух насычаецца. Ты не ведаеш чаму. Ты не можаш прааналізаваць гэтай пропаведзі, але на ўсё пра цябе, да, вот твой дух насычаецца ўнутры. Вот это вот адказ на пытанне, што мяне корміць. Ну, яшчэ там прыклад, можа, нейкі дам. Калі служыў у Воршэ, я меў такую практыку. У суботу я стараўся паслухаць нейкія канферэнцыі, каб самому паразважаць над Словом Божым, ну і меў там нейкія свае любімыя праграмы праз антэну сталітарную, тады яшчэ такія былі. І раптам я ўключыў сваю праграму, настроіўся, нават памаліўся, што я буду зараз буду тут слухаць. І гляжу, выйшлі не мае любімыя, да которых я ўжо прывык. Выйшаў нейкі негар, который такой ломанай рускай мовай пачаў прапаведаваць. Это был пастор Генри Мадава церкви Победа. Такая у Киеве, здаецца, была церква. І он пачаў прапаведаваць пра вінаградную лазу. Я памятаю, мяне стрымала толькі тое, што
ну я ж маліўся, я ж прасіў, каб Гасподь нешта мне сказаў. Ну я вот так вот у веры, ну добра. Можа ты, Господі, нешта і праз гэтага негра скажаш. І ён пачаў прапаведваць, і сэрца маё тут жа закалацілася. Я ўскочыў, я схапіў ручку, я схапіў сшытак, сразу ўсё стаў пісаць. Вот, што ён прапаведваў па пунктах. І веру, што это ў нейкай ступені быў пачатак вінаградніку, который потом стаў весці. Вот, тады яшчэ не было гэтых сустрэчаў вінаградніку. Ну, это я кажу про такую выпадковасць у кавычках, да, што вот ты не ідзеш на імя, ты не ідзеш там на праслаўленыя нейкія рэкалекцыі, а вот просто Гасподь раз так выпадкова паслужыўся, і твоё сэрца напоўнілася, дух твой напоўніўся, да, вот ты ўнутрана накарміўся. И вот это вот есть ну, духовные пошуки такие, да. И это я сам себе отказываю, я не интеллектом своим отказываю. Слухай Шевченко, слухай Мадава, слухай там Роберта. Это не интеллект мне говорить. Это вот прийшов такий момент, і ти наситився. Да. А часом цікаво есть такое, что ну, ты ведаешь вядомых проповедников. З тим самим Шевченко, наприклад, прийшов час, що я ну, недзе там перестав слухати. Ну, не тлумачу, чому там дрэнна, добра, не, ну вот просто, ну, не аж так став насичатися, о, нема такої потреби. Ну, і це не питання у ім, а питання во мне, да, вот мой дух насичається. Я пам'ятаю, от був такий момент, коли є такий відомий проповідник у Польщі, праз яго паслугу рок-музыканты такія сур'ёзныя навярнуліся, салісты групы Тиматеуш альбо Арка Ноэго, такія польскія гурты, чи там Алео Реге. І ён бібліст, Аўгустын Паляноўскі, даследчык Бібліі, у свой час вельмі вядомы, у свой час шмат кніг ён напісаў і прапаведваў. Я памятаю, колькі я сябе змушаў, что это сапраўды Божий чалавек, вот, ну, что многія яго слухаюць, многія рэкалекцыі ён праводзіў, людзі ў захапленні, мои блізкія, знаёмыя, у семінарыі некалі ў нас праводзіў рэкалекцыі, я не трапіў на іх. І я пастаянна вот чуў, які класны, Боже, там Аўгустын Паляноўскі. І колькі разоў я не прабаваў яго слухаць, это не пытанне пра яго, але я не насычаўся. І это не пытанне да яго. Я не ведаю, чаму так дзейнічае, да, вот, ну, это нейкая таямніца Святого Духа. Можа, прыйдзе час заўтра, послезаўтра, я пачну насычацца, окей, тады буду слухаць. Пакуль што не. І вось, каб хоць што-кольвіч зразумець у сваім жыцці духоўным, трэба пачаць адказваць на гэтае пытанне. Што мяне корміць унутранае, насычаюся ці не насычаюся? Ну, і гэта не абстрактнае пытанне. Не трэба себе змушаць на сілу, інтэлектуальна там пераконваць, вот, слухайце, там, так трэба слухаць, да. Это не абстрактнае пытанне. Часам нават думаю, вот, ну, слава Богу, што нехта там нейкую адвагу мае з людзей, і часам людзі перажываюць, што вот, ну, мяне там слухаюць. І просто кажуць, отец, ну, мне не заходзіць, я не разумею. Там, мне вот як бы як міма ўсё адно. То, што вы гаворыце, да, вот я змушаю сябе, слухай Жарнасека, там, да. Ён жа ж там то і то, там, да, вот слухай. Дык вот, зрэласць духоўная ў тым, што не трэба так на сілу рабіць. Ну, трэба быць свядомым, к сабе прыслухацца. Калі ты, ну, слухаеш, не ведаю, мои ролики, это катэхеза, яшчэ нешта, табе это вот просто не корміць цябе, не насілуй сябе, это так не працуе. Духоўнае жыццё так не працуе. Ну вот, это навука для авечак, да. Між іншым, чаму авечкі таксама пагубленыя? Таму што яны не пачынаюць на гэтае пытанне адказваць. Што мяне ўнутрана корміць? У мяне няма адказу на гэтае пытанне, як сабраць авечак вакол, у кавычках, правільных пастараў, которые не будуць займацца самі сабой. У мяне няма такіх пытанняў. Я бачу, што такіх адказаў, даруйце, няма.
Я бачу, што Христос не бегае за авечкамі. Ён іх не пераконвае, вот, хадзіце за правільнымі пастарамі, а за злымі не хадзіце. Там. Ён так не робіць. Ён проста сеяць. Ён спаўняе сваю паслугу. Ён павінен быць сабой і павінен выканаць сваю місію. Ён прыйшоў для таго, каб прапаведваць. А авечкі самі павінны сказаць, вот эта паслуга Христа іх корміць ці не корміць. Это задача авечкам. І таму вось гэтая трагедыя, я думаю, што вы ўжо, канешне, кантэкст зразумелі і злавілі. Вось гэтая трагедыя рассеянасці авечак, да, это праблема пастараў номер 1. І не толькі. Это таксама огромная праблема авечак. Цікава, што у Франкла, я некалі вычытаў, это псіхатэрапеўта, як ён піша, што нібыта это ўжо вядомы факт у псіхатэрапіі, што не трэба зацыклівацца толькі на методыкі, калі ўрач прабуе памагчы пацыенту. Што таксама агромнае значэнне мае індывідуальнасць. Што ў нейкай ступені пацыент павінен адчуць урача і ўзаемна. Адчуць псіхатэрапеўта. І Франкл пісаў, што калі ты 3 гады ходзіш да таго самага псіхааналітыка і бачыш, што табе гэта не дапамагае, то пытанне нават не ў тым, што методыка псіхааналіза дрэнная, а магчыма проста трэба знайсці іншага псіхааналітыка. Не выключана. Я вот думаю, вот этот вот момент індывідуальнасці, ён оказывается такі нават важны ў псіхатэрапіі. У духоўным жыцці таксама. Таму нават цяжка сказаць, чаму вот праз гэтага прапаведніка, пастара ты кормішся духоўна, а праз гэтага не. Часам справа ў ім, часам справа ў табе, а часам проста вот, нешта павінна заіграць вот, по-божаму, духоўна. Да, вот. Адно як такім галоўным поварам усё-таки ва ўсёй гэтай тэме, это, канешне, з'яўляецца Гасподь. Это не проста такія, чалавечыя справы. І на гэтую тэму яшчэ вот. Я часам, шчыра кажучы, да, вот, часам слухаю ахінею розных пастараў, по-другому цяжка назваць, святароў нашых, да, вот просто, што плятуць нешта там, ці на казаннях непадрыхтаваныя, Слова Божие не адкрываюць, там нейкія сумнівныя перакананні, веды. І, крывёю сэрца абліваецца, і ты вот думаеш, як так можна, да, вот, а праўда, а куды ты тады авечкам дзецца? Калі вот пастар такой ахінеяй займаецца, пустатой такой нейкай. А пасля я ўбачыў другую рэч. А пасля я ўбачыў, што ўсё-такі ж авечкам то пасуе. Да, некаторым не пасуе. Да, некаторыя, таксама там перажываюць, для іх это боль. Але для многіх усё нармальна. Вот яны любяць эту пустоту, яны любяць пустыя размовы. Вот просто сядзець, не ведаю, як это назваць, вот просто чырыкаць, назовем это тралівалі. Вот я асабіста, я не люблю пустых размоваў. Я не магу вот просто вот трашчаць, абы трашчаць, чырыкаць, абы чырыкаць. Але многім усё это пасуе. Я гляжу вот и думаю, Боже мой, ксяндзочки дорогие, пастыры, да, дайте что-нибудь овечкам, да, Божие. А потом глядишь и думаешь, так овечкам-то все нормально оказывается. И тады працуе схема 12 стульев. Киса, мы с тобой чужие на этом празднике жизни. То есть для их нормально, для их свято. Вот их эта пустота устраивает. Их эта поверховность устраивает. Не устраивает тебе, а овечкам нормально. Вот так вот эта тема працуе. Быў такі момант на пачатку майго, нейкага там станаўлення святаром, калі я як клерык, гледзячы, ведаў ужо некалькіх там святароў, розных святароў, і памятаю, гледзячы на аднаго святара, я сам сабе сказаў, вот гэта прыклад, кім я не хачу быць. Я не хачу стаць такім святаром. І я не наракаў, я не асуджаў,
Я не ведаў, чаму гэты святар вот такі вот, а не іншы. Это не моя тэма. Я сам сабе сказаў, я не хачу быць такім, як ён. Дык вот цікава, што? Ну дык это ж выбор овечки. Вот я вот такая вот овечка, которая не была яшчэ святаром, вот и пастором, да, и я вот такая овечка, вот такие высновы зрабіла. А іншым нормально ўсё было. Я не ведаю, ці ў той парафіі, дзе быў гэты святар, ці хоць хто-небудзь падумаў вот так вот, як я. Іншым, магчыма, так вот сядзелі, галовамі ківалі, іх усё задавальняла, думалі, што так трэба. Вот это про тэрыторыю адказнасці авечкі, да, это не толькі пытанне пастора, шчыра кажучы. І цікава, гэтая гісторыя сканчваецца. Тады Езус сказаў сваім вучням: «Жніво сапраўды вялікае, да работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё». Вот у нейкай ступені вось гэтая просьба Хрыста. Мы часта кажам, там трэба пакліканне, там і так далей, там вот святароў нам не хапае і так далей. Христос, ну так не хочацца скаментаваць гэтае слово, і ён як бы паказвае, што калі вы бачыце, што авечкі рассеяныя, як кажа рускі пераклад, што яны не накормленыя, яны пагубленыя, калі вы бачыце неабходнасць вот у здаровых пастарах, каб авечкі былі здаровымі, ну тады прасіце. Ну это лагічна. Калі вы такой неабходнасці не бачыце, ну тады таму прасіць можа не трэба. Тады там усё нормально. Ну так бы это скаментаваў. Ведаеце, я часта чуў раней, ну і ёсць у этом, конечно, там такая дагматычная праўда, што любы святар – гэта святар. У такім разуменні каталіцкім, напэўна, і праваслаўным, да. І я чуў такія прыклады, што любы святар, ці ён хворы, ці здаровы, старэнькі, малады, ці нават з нейкімі праблемамі такімі духоўнымі, ён заўсёды можа адпусціць грахі, і гэта Христос будзе адпускаць грахі. Любы святар, нават калі ён п'яненькі, ён адправіць эўхарыстыю літургію, і сапраўды хлеб станецца целам Хрыста, а віно станецца кроўю Хрыста. І гэта праўда. У плане дагматычным гэта праўда. Але што тут неправда ў гэтай схеме? Калі нашае жыццё духоўнае абмяжоўваецца толькі 2 пунктамі, каб табе адпусцілі грахі, вот сам факт надо, каб адпусцілі грахі, і каб адправілі эўхарыстыю, калі ў тваім жыцці духоўным толькі гэтыя 2 пункты, тады праўда, паміж пастарамі ніякай розніцы не будзе. І нават любы п'яненькі адправіць імшу і адпусціць грахі. І ў нейкай ступені без сарказма нават гэта кажу. Таму што ў мяне былі такія выпадкі раней, калі, памятаю, выразна адзін такі выпадак быў, калі мне трэба было, каб мне адпусцілі грахі, я пайшоў да святара, который быў ужо ў такіх гадах, і ў яго была выразная псіхічная хвароба. Я не ведаў, што ён мне скажа, што ён можа учудзіць, але з верай пайшоў, што мне трэба адпушчэнне грахоў. Таму я трошку і без сарказма гэта кажу. Але, мои дарагія, жыццё духоўнае – это не толькі эўхарыстыя і адпушчэнне грахоў. Это намнога больш. І калі табе ўсё-такі трэба нечага больш, чым толькі гэтыя 2 пункты, тады ты пачынаеш бачыць, што розніца паміж пастарамі ўсё-такі ёсць. Калі табе ўсё-такі трэба, каб твой дух насычаўся, вот этот вот, патрэба авечкі, духоўнай авечкі, тады ты ўсё-такі пачынаеш бачыць, што розніца паміж пастарамі ёсць, і пачынаеш бачыць, які вялікі ўсё-такі недахоп пастараў нашых. Пахвалёны Езус Христос.